Гэта будзе мюзікл? Рыцары Гвінеўры афіцыйна ўхваленыя. Ад Glitch Production выйшаў невялічкі тызер-трэйлер, які ўжо даступны на беларускай мове. Давайте яго паглядзім. Прабачце, як прайсці да паркавай планеты? Выбачце, можа вы ведаеце, дзе паркавая планета? Хтосьці ведае, як прайсці да паркавай планеты? Я ведаю. Проста ідзіце ўслед за чароўнай песняй. Не сумуй у нудзе, свет чароўны паблізу чакае цябе, заспявай весялей. Нас прыгоды чакаюць, збірайся хутчэй да зоркі сваёй. Дастанеш рукой, прамень затрымай, каб ён зазяў, будзем чакаць на паркавай планете. Усё верно, побачимся там.